Я прашу прабачэння ў гледачоў, можа, у дзета дах паехаў. Сапраўды, мы бачылі, калі ён прапановаў развернуць ваду ў рэках, якія цякуць ва ўкраіну. Памятаем с вами зімой, калі ён сказаў, што месяц няхай будзе свяціць, а трэба выключыць святло на вуліцах, таму нельга выключаць На такога каскі сцэнара. пацягнула. Да, у дзеда дах паехаў. Гэта можа быць інфармацыйная спецаперацыя, прапагандысцкая спецаперацыя, каб паказаць свайму галоўнаму саюзніку ці гаспадару Пуціну, што вось ён ўсё ж такі дзейнічае, і ён стварае тэарэтычную пагрозу для Украіны, бо гэта адпавядае інтарэсам сапраўды Расійскай Федэрацыі, каб сцягваць як мага больш сілаў і сродкаў на межы з Беларусю. Ну і трэці сцэнар – гэта прыхаваная мабілізацыя. Сапраўды гэта даволі дзіўны сцэнар, таму што з аднаго боку я згодны, калі ідзе ўборачная, калі патрэбныя рукі на сяле, і ён сам прызнаецца, дарэчы, падчас гэтай сустрэчы, што яго праблема, да? Што не хапае людзей, а пры гэтым дае загад накіроўваць тых, хто дрэнна працуе, лайдакі, там, п'яніцы, гэтак далей, на мяжу, каб яны дапамагалі сілам спецыяльных аперацый. Так праблему з ураджаем как бы не вырашыш. Да, але ўсё ж таки уявіць сабе, аб'явіць мабілізацыю ў Беларусю, каб падтрымаць саюзніка. Гэта выклік, гэта праблема. Бо беларускае грамадства мае агульнанацыянальны кансэнсус. Ён з'явіўся ў 2022 годзе, нягледзячы на тое, што прайшло ўжо больш за 4 гады, гэты агульнанацыянальны кансэнсус існуе да гэтай пары супраць вайны. Мы не хочам ваяваць, і мы не хочам, каб беларуская армія удзельнічала ў вайне. Таму абвясціць мабілізацыю ён не можа. Але сёння, дарэчы, з'явілася інфармацыя ад Зеленскага, прэзідэнта Украіны, аб тым, што па іх звестках выведкі, бліжэйшым часам адбудзецца мабілізацыя ў Расійскай Федэрацыі. Таму тут супадаюць як бы два гэтых факта. Я думаю, што высновы рабіць можа яшчэ заўчасна. Нам трэба вельмі уважліва глядзець за тым, як будзе развівацца сітуацыя. Але з іншага боку мы разумеем, што гэта парушэнне заканадаўства. Так званай тройкі, старшыня райвыканкама, дырэктар калгасу, саўгасу і ваенкам будуць вырашаць, каго накіраваць у армію, каго не накіроўваць. І зноў-такі абраза беларускага грамадства. Глядзіце, як кажа крутой пра беларусаў, да? Лайдакі, п'яніцы там і гэтак далей. Ён просто абражае. Не той народец. Не той народ, зноў абражаюць. Ну, мы разумеем, што Лукашенко вайна з Украінай не патрэбная, што гэта яго палітычная смерць, пра гэта кажуць аналітыкі, і вы на гэты конт прыблізна так выказваліся. Як тады можна спалучыць вось гэты факт, што все-таки вы сцвярджаеце, што элементы мабілізацыі ёсць, і адначасова то, што вайна з Украінай яму не патрэбная ніколі? Яму не патрэбна, я з гэтым згодна, і не таму, што ён любіць Украіну ці украінцаў. Давайте просто з гэтым пагадзімся. Калі б ён паважаў украінскі народ ці дзяржаву Украіны, ён не прадставіў бы тэрыторыю Беларусі для агрэсіі, а сёння не займаўся вытворчасцю зброю, не працавалі гэтыя рэтрансляторы на тэрыторыі Беларусі. Ён робіць шмат дзеля таго, каб рабіць шмат шкодаў для Украіны. Але ён баіцца, ён напалоханы, калі ўсё ж такі Пуцін дацісне яго, а мы бачым некаторыя элементы ціску. Паглядзіце, на мінулым тыдні ён кажа, што мы перайдзем на пілеты і брыкеты. А газ для нас будзе стратэгічным рэсурсам, які як бы трэба захоўваць. Да? Гэта што азначае? Бо не падпісана да гэтай пары дамова аб пастаўках газа з Расійскай Федэрацыі. Цана да гэтай пары не акрэслена. Так што Пуцін можа заўсёды выкарыстаць гэты інструмент. Мы бачым, што 11 прадпрыемстваў мяса-малочнай вытворчасці таксама патрапілі ў праблемы з Рассельхознадзорам, да? Расійскай Федэрацыі. Гэта тыя інструменты, якія Расія заўсёды выкарыстоўвала супраць Лукашенка. Яму трэба паказваць, што ён усё ж такі застаецца саюзнікам. І тут ён будзе рабіць усё, каб паказваць Пуціну, я-то ў прынцыпе рыхтуюся. Я твой саюзнік, раблю ўсё, што магу. Але з іншага боку, ён таксама і крытыкуе армію. Памятаеце, яшчэ ў красавіку ён праводзіў такую вялікую нараду па выніках гэтай Ой, там праверка была, і там ён нават сказаў, нягледзячы на іншых лідараў замежных дзяржаў, я буду адкрыта крытыкаваць армію. Каму ён гэта казаў? Ён казаў гэта не вайсковым, ён казаў Пуціну, паглядзі, наша армія не гатовая ваяваць. І ён гэта будзе дэманстраваць. Таму ён будзе, конечно, спрабаваць яшчэ ухіліцца ад вайны, але не таму, што ён любіць Украіну, таму, што ён разумее, што гэта рызыкі для яго ўлады, бо ёсць агульнанацыянальны кансэнсус супраць вайны.